У пачатку месяца Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі ўручыла прэміі за высокія дасягненні ў галіне працы. Узнагароды атрымалі 14 лаўрэатаў, якія занятыя ў навуковай, прамысловай, сельскагаспадарчай і адукацыйнай сферах жыцця рэспублікі. Сярод іх прамысловы гігант Шклоўшчыны, адкрытае акцыянернае таварыства «Папяровая фабрыка «Спартак». Прэміі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі лічацца аднымі з самых важных і прэстыжных у краіне. Яны ўручаюцца раз у 2 гады з узнагароджаннем ганаровым знакам і дыпломам. Вручение было на самом высоком уровне, то есть председатель Федерации профсоюзов лично вручал эти премии в торжественной обстановке, там концертная программа была. Значит, учитывались масса показателей, в том числе выполнение социально-экономических показателей там за последние 3 года, потом наполненность колдоговора, выплаты по коллективному договору. Там социально-экономические требования, так сказать, учтенные в коллективно этой договорной, так сказать, работе. Адзначым, што ў першасную прафсаюзную арганізацыю фабрыкі ўваходзіць 100% калектыву. Гэта каля 590 чалавек. А прэмія Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі стала для прадпрыемства першай, прычым у гэтым яно абагнала адных з лепшых калектываў рэспублікі. Мы в финале соревновались с очень серьезными конкурентами, которые были занесены на республиканскую доску почета. Поэтому, конечно, это вдвойне приятно и почетно, что именно мы стали лауреатом и наше предприятие так высоко оценено. Мы, конечно, понимаем, что данная премия – это заслуга всего коллектива, то есть каждого работающего в отдельности. То есть каждый на своем месте, он внес определенную лепту для того, чтобы мы смогли выйти на такие, скажем, довольно высокие и серьезные показатели. Першасная прафсаюзная арганізацыя папяровай фабрыкі вядзе актыўную працу, накіраваную на абарону правоў працоўных і згуртавання калектыва. І не раз атрымлівала граматы і дыпломы за дасягненні. І, вядома, атрыманая нядаўна прэстыжная прэмія – гэта стымул не здаваць пазіцыі, развівацца і з кожным годам станавіцца лепш.